Горад Магілёў – актыўны гандлёвы партнёр маскоўскай дзяржавы, які неаднойчы ад яе цярпеў у 16-18 стагоддзях, быў далучаны да расійскай імперіі па першаму падзелу Рэчы Паспалітай у 1772 годзе. Расейцы пераўтварылі яго ў цэнтр буйной губерні і нават на некаторы час зрабілі сталіцай каталіцтва ўсёй імперіі. За час расійскага панавання істотна змянілася знешняе аблічча горада як праз разбурэнне даўнейшых пабудоваў, так і перабудову ці ўзвядзенне новых. У горада Магілёва былі складаныя адносіны з маскоўскай дзяржавай, якая пазней стала называцца Расіяй. З аднаго боку, выгодныя гандлёвыя сувязі, праз якія горад багацеў, свядомасць адзінаверства, бо Магілёў моцна трымаўся праваслаўя. З другога боку, ад 16 стагоддзя Магілёў акружаўся ўсё больш магутнымі абарончымі ўмацаваннямі з адной адзінай мэтай абараніцца ад Масквы. Перад пагрозай знішчэння ў 1654 годзе горад добраахвотна паддаўся маскоўскаму цару з умовай захавання сваіх вольнасцяў і прывілеяў. Расчараванне в аднаверцах было хуткім і моцным. Аказалася, Масква – гэта не Еўропа. Цар не збіраўся цярпець хоць нейкую самастойнасць магілёўцаў, тым больш самакіраванне. Бачты, самыя хочуць выбіраць сабе бурмістраў, магістрат, судзіцца сваім судом. Вынікам стала знакамітае магілёўскае антымаскоўскае паўстанне 1661 года. Але Масква ўсё-такі дабралася да Магілёва, захапіўшы яго ў 1772 годзе. Як пачуваўся Магілёў у расійскай імперыі? Што змянілася? Што разбурылася, а што збудавалася за амаль 200 гадоў расійскага панавання? Пагаворым пра ўсё на месцы ў Магілёве. Забраўшы Магілёў, расейцы адразу зрабілі яго цэнтрам аднайменнай губерні, у 1778 годзе пераўтварылі яе ў магілёўскае намесніцтва, у 1796 скасавалі, а ў 1802 годзе зноў аднавілі губерню. Магілёўская губерня была даволі вялікай, напрыканцы 19 стагоддзя у ёй жылі каля 2 мільёнаў чалавек. У 1783 годзе была ўтвораная Магілёўская каталіцкая архікатэдра, і Магілёў стаў сталіцай каталіцызму ва ўсёй расійскай імперіі. У 1780-е гады збудавалі архіепіскапскі палац, у якім першым займеў рэзідэнцыю знакаміты архіепіскап Станіслаў Богуш Сястранцэвіч. Расійскія ўлады пачалі па-новаму перакройваць горад. Зносілі гарадскія ўмацаванні, засыпалі равы, скопвалі валы, бурылі брамы. Не толькі і не столькі таму, што адкрывалі прастору для роста горада, але і па палітычных меркаваннях тыя ўмацаванні калісьці ўзводзіліся для абароны ад Расеі. Расейцы стваралі новыя плошчы, узводзілі новыя будынкі, пры нагодзе зносілі старыя пабудовы часоў Рэчы Паспалітай, уніяцкія цэрквы пераўтварылі праваслаўныя, як і некаторыя касцёлы. Знакамітую вежу магілёўскай ратушы, найвышэйшы будынак горада і сімвал былых магілёўскіх вольнасцяў выкарыстоўвалі ў якасці пажарнай вышкі. У 1809 годзе на базе народнага вучылішча адкрылася губернская мужчынская гімназія, а ў 1865 і жаночая. Новыя ўлады істотна перабудавалі галоўную плошчу, пераўтварылі яе ў губернскі адміністрацыйны цэнтр. Паводле новага плану перапланіроўкі ў класічным стылі выпрамляліся закругленыя барочныя вуліцы. Некалькі мураваных будынкаў былі ўзведзеныя ў адметным, так званым псеўдарускім ці псеўдавізантыйскім стылі. Да іх належыць будынак тэатра, пастаўлены ў 1886-1888 гадах, які добра захаваўся, увесь час заставаўся тэатральным нават у часы нямецкай акупацыі ў Другую святовую вайну. Такім жа адметным нетутэйшым стылем, дакладней мяшанкай стыляў псеўдарускага, класічнага і мадэрна, выдзяляецца будынак пазямельна-сялянскага банка, узведзенага ў 1903-1904 гадах.
Менавіта адсюль у 1941 годзе была вывезеная ў Расею найвялікшая рэліквія Беларусі крыж Ефрасіні Полацкай, які да гэтага часу ў краіну не вернуты. Да таго ж часу, пачатку 20-го стагоддзя, адносіцца будынак чыгуначнага вакзала, акрамя адміністрацыйных будынкаў, у другой палове 19-га, першых дзесяцігоддзях 20-го стагоддзя у Магілёве ўзнік шэраг мураваных пабудоваў. Гатэляў, крамаў, прыватных асабнякоў, якія сёння выглядаюць арганічнай часткай гістарычнага архітэктурнага ансамбля. У гады Першай святовай вайны Магілёў стаў стаўкай вярхоўнага камандавання расійскай арміі, тут абаснаваўся сам цар Мікалай II, і што знамінальна, менавіта з Магілёвам звязаны канец царскай Расіі. Мікалай II ў сакавіку 1917 года выехаў адсюль у кірунку Петербурга, па дарозе ў Пскове падпісаў адрачэнне ад трону і вярнуўся ў Магілёў, дзе развітаўся з генераламі і падпісаў свой астатні загад да расійскай арміі. Пра расійскі след у гісторыі Магілёва нам распавядзе краязнаўца, прафесійны экскурсавод, карэнна-магілёвец Олег Дзячкоў. Олег, прыйшлі расейцы ў 1772 годзе. І Магілёў моцна змяніўся. Як змяніўся? Так, пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай Магілёўшчына ўваходзіць у склад расійскай імперіі, і Магілёў становіцца буйным адміністрацыйным цэнтрам. Магілёў становіцца цэнтрам губерніі, Магілёўскай губерніі. Так. І вось гэта была гандлёвая плошча, якая сотні гадоў была гандлёвай плошчай. В часы Веліккняства Літоўскай Рэчы Паспалітай становіцца губернатарскай плошчай. Гандлёвая плошча была знесеная, разобрана была алейная вежа брама, і тут будуецца ансамбль. То есть некалькі будынкаў в адным стылі, другая палова 18 стагоддзя в стылі класіцызма. Але ратушу расейцы не знеслі. Так, ратуша засталася і выконвала цікавыя функцыі. Напрыклад, она, паколькі была тут дамінант архітэктурная, высокая вежа наша, так, то она выкарыстоўвалася як пажарная вежа. Там, дзе зараз вечны агонь у нас знаходіцца мемарыял змагарам за савецкую ўладу, вечны агонь, дзе знаходіцца, там быў пабудаваны палац губернатара, дзе працавалі магілёўскія губернатары. І, дарэчы, менавіта ў гэтым будынку в часы Першай сусветнай вайны, гэта 1915, 16, 17 гада, жыў апошні імператар расійскай імперыі Мікалай II. Крыху левей был будынак губернскага праўлення. Пасля рэвалюцыі ў гэтым будынку была абласная друкарня імя Молатаў. Дарэчы, забылся яшчэ пра палац губернатара сказаць, што пасля рэвалюцыі там был цэнтр акружком. Спачатку ж у нас акруга былі, Магілёўскі округ. Вось, потым там был палац піянераў, а падчас вайны там была камендатура, і плошча пры немцах называлась каменданская, і знеслі яго пасля Вялікай айчыннай вайны. А што сталося тут ансамбля цяпер? Вось будынак за нашай спіной, таксама другая палова 17 стагоддзя, та будынак врачебнай управы, губернскі архіў там знаходзіўся, а падчас, калі ў Магілёве была стаўка, там была рэзідэнцыя дзяжурнага генерала. І менавіта ў гэтым будынку у сакавіку 1917 года Мікалай II развітаўся з афіцэрамі стаўкі. Ось, і тут прыгожы будынак захаваўся з той эпохі, з эпохі Расійскай імперіі, другая палова 19 стагоддзя, будынак гарадской думы. Не перабудоўваўся яго фасад, і ў розныя часы па-рознаму выкарыстоўваўся. Пасля рэвалюцыі тут был дом культуры салдат Чырвонай арміі, падчас гітлераўскай акупацыі дом культуры салдат Вермахта, а пасля вайны дом культуры Будтреста нумар 12. Зараз гарадскі ЗАГС. У самім горадзе старым таксама шмат будынкаў расійскіх засталося. Так, засталося шмат будынкаў, некалькі дзесяткаў вельмі прыгожых розных стыляў. Олег, такая цікавостка Магілёва – это ваш тэатр. Калі ён узнік, што пра яго можаш расказаць? Часы Расійскай імперіі у нашу цэнтральная стала вуліца не Віленская, а вось гэтая вуліца Першамайская, тады называлася Дніпровскі праспект. І тут было три асноўныя плошчы пабудаваны. Гэта губернатарская, гэта тэатральная і саборная. Тэатр наш пабудавалі напрыканцы 19 стагоддзя в 1888 годзе. Ось, спачатку тут была каралеўская вежа брама, якую знеслі ў пачатку 19 стагоддзя ў часы Мурав'ёва-Вешніка. Па маладосці ён быў магілёўскі губернатар. І калі пабудавалі драмтэатр, тут праходзілі вялізныя святы, гарадскія ўрачыстасці, пастаноўкі. І з гэтым будынкам звязана вельмі шмат выбітных дзеячоў. Ён адноўлены быў не парушаны?
Не, гадоў 15 назад яго адрэстаўравалі досыць якасна, бо напрыканцы савецкай эпохі яго хацелі знесці. Нават абяцалі магілёўцам даць грошы на новы тэатр, але тады ўжо была... Знесці збіраліся? Да, збіраліся знесці, даць грошы на новы тэатр, але была эпоха Гарбачова Михаила Сергеевича, і магілёўцы адстаялі, былі мітынгі. У свой час тут калісьці выступал Сергей Рахманинов, Фёдор Шаляпин, Каміса Ржевская, Менделеева Блок, актриса, жонка Александра Бывае Блока. зараз беларускі рэпертуар в этом расійскім тэатры? Так, бываюць у нас. У нас п'еса Машека была, Трышанды і Жота. В свой час тут Валер Маслюк працаваў. Тутэйшых паставіў на пачатку 80-х. І Геннадзь Бураўкін, паэт, казаў, говорит, мы з Мінску сюды ў Магілёў прыязджалі на гэтыя пастаноўкі. Часы Першай сусветнай вайны Мікалай II тут праглядаў кінахроніку з франтоў са сваімі паплечнікамі. Вось, в савецкі час тут былі Янка Купала, Якуб Колас на пастаноўках сваіх, іх таксама ставілі в 30-е гады. Дарэчы, гэты драмтэатр працаваў і падчас гітлераўскай акупацыі. За 3 гады акупацыі 142 пастаноўкі было ў нашым драмтэатры. Карацей, гэты тэатр працягвае сваю гістарычную функцыю. Я скажу шчыра, я б не супраць, каб у нас быў гародні тэатр замест савецкай пачвары. Ну так, і з гэтага балкона свой час выступаў Михаил Иванович Калінін, Леў Троцкі таксама падчас грамадзянскай вайны. Так што гістарычны цікавы будынак. Олег, вот это вот куточек города, это найбольш ацалелый пасля расійскага панавання тут архітэктура тых часоў, 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Што за будынкі найцікавшыя тут? Так, гэта у нас пажарны завулак. Вот еще в 19 стагоддзе была заснавана пажарная частка, так і называецца у нас пажарнай. Хаця яшчэ 10 год назад называўся Карла Ліпніхта, вернулі гістарычную назву у нас. Тут захавалася некалькі дзесяткаў прыгожых цікавых будынкаў. Некалькі дзесяткаў? Так, вось, адзін з іх это гатэль «Метраполь». Пабудованы напрыканцы 19 стагоддзя, а ў часы, калі ў Магілёве знаходзілася стаўка расійскага імператара, тут пражывалі прадстаўнікі расійскага генштаба. Вось іменно это вось тут, пасля падаўлення паўстання генерала Карнілова, карнілаўскі так званы мятеж лета 17-го года, генерал Карнілаў са сваімі паплечнікамі ў гэтай гасцініцы «Метраполь» некалькі дзён быў пад арыштам. Ясна. Вось, потым іх перавялі ўжо ў Быхаў з горада Магілёва. Тут таксама захаваўся асабняк 19 стагоддзя браціў Гранат, Александр і Ігнацій Гранат, вядомыя браты энцыклапедысты, 58 тамоў энцыклапедыі браціў Гранат. А в 30-е гады яна была аб'яднана з вялікай савецкай энцыклапедыяй, якую адчоліваў таксама магілёвец, от і Юлій Шмідт. Далей па гэтым завулку захаваўся будынак 1888 года жандармерії, гарадская жандармерія. І дагэтуль гэты будынак выкарыстоўваецца па прызначэнню. Там зараз наша міліцыя. Ну зусім, таму працяг жандармерыі так КДБ, але не важна. Ну, Органы нібы аховы Да. правапарадку. І там цікаві такі элементы, що копка засталася козырек і парэжскі двуглавого расійскага орла. З чыгуннага гэтага. І тут недалёка на суседняй вуліцы захаваўся яшчэ адзін гатэль цікавы, гатэль Брыстоль, дзе пражывалі прадстаўнікі Антанты. У часы вайны, так? Так, у часы Першай светнай вайны, і там быў добры рэстаран, які любіў наведваць Мікалай II, і в 1917 годзе там таксама выступаў в гэтым рэстаране Александр Фёдорович Керенскі, старшыня часовага ўрада. Яшчэ шмат будынкаў. Гімназія мужчынская, жаночая хіба? Жаночая Маринская гімназія, 1885 год. Мужская гімназія, сёлета ёй 210 гадоў, вельмі шмат там выпускнікоў. Адам Кіркор, вядомы беларускі ведаеце гісторык, археолог. Гэта таксама першы прэзідэнт Гавайскіх астравоў Мікалай Судзілоўскі Русель, беларускі паэт, географ Михайло Грамыка, рэпрэсаваны, ведаеце, напэўна, такі дзеяч. Вот менять человека приезжего все-таки, не глядя на то, что часов оккупации архитектуры, она все-таки частка гістарычнай атмосферы города. Так, цікава была эпоха, цікавыя людзі жылі. Мы так само и Вось. повинны ахоўваць. Абавязкова, бо убраць з кантэкста 150 гадоў 200 это ж немагчыма. Горад Магілёў трапіў у Расію адным з першых ужо па першаму падзелу Рэчы Паспалітай. Можна меркаваць, што мала хто з магілёўцаў быў таму рады. Яшчэ жыло ў памяці і пераказах знішчэння горада расійскім войскам у 1708 годзе, калі Расія фармальна была саюзнікам Рэчы Паспалітай. За час расійскага панавання у Магілёве шмат што змянілася. Першай буйной будаўнічай акцыяй новай улады было знесенне валоў, засыпанне равоў і пракладка на іх месцы бульвару. Ад 19-го пачатку 20-го стагоддзя захавалася шмат мураваных будынкаў, сёння заўважных у архітэктурным ансамблі гістарычнага цэнтра.
На працягу 200 гадоў расійскага панавання улады многае зрабілі дзеля пераўтварэння Магілёва ў тыповы расійскі горад. Не толькі праз русіфікацыю, але ў архітэктуры і знешнім абліччы. Удалося расейцам многае, але нават за 200 гадоў да канца сваю справу не давялі. Перашкодзіла магутная і трывалая спадчына Вялікага княства Літоўскага, якая фармавалася не 200, а 500 гадоў. Магілёў ўсё-такі заставіўся еўрапейскім беларускім горадам з трывалай традыцыяй. А сімвалам вольнасці і еўрапейскасці Магілёва ёсць будынак ратушы, знішчанай камуністамі і адноўленай ад падмуркаў у незалежнай Беларусі.